Галоўная ёлка горада зазяе навагоднімі агнямі ўжо заўтра. Пачатак урачыстасцяў на плошчы Леніна ў 18 гадзін. Увогуле, у дні святаў гамяльчан парадуюць 24 ёлкі ў самых розных кутках абласнога цэнтра. Якія яшчэ сюрпрызы чакаюць жыхароў і гасцей горада, сёння расказалі журналістам падчас прэс-канферэнцыі ў гомельскім гарвыканкаме. Падрабязнасці далей у сюжэце. Піксельная анімацыя на галоўнай ёлцы горада стала новаўвядзеннем мінулага новага года. Яе дапрацавалі і чакаецца, што сёлета зялёная прыгажуня паўстане яшчэ больш яркай і прыгожай. А па суседстве з ёй размесціцца сёлетняя жамчужына святочнага комплексу – музычны сад. Тэматычная пляцоўка з сімваламі наступаючага года і беласнежнымі дрэвамі, лавамі заняла плошчу ў 400 квадратных метраў. Музычная праграма будзе суправаджацца светлавымі эфектамі. Рэпертуар складзены з любімых усімі пакаленнямі пазіцыі, прысвечаных святу. Як адзначаюць спецыялісты, праект дастаткова складаны з тэхнічнага боку. Вот этот маленький наш музыкальный сад с маленькими гирляндами, он имеет 2500 пикселей. Управляется 4 контроллерами. Вы понимаете, насколько техническая сторона как бы ушла, усложнилась. То есть задача в том, чтобы музыкальное сопровождение, музыка сопровождалась световыми эффектами. Ну, стараемся, чтобы они были максимально интересные. Новации чакаюць і сквер імя Грамыкі. Тут працягнуць рэалізоўваць канцэпцыю мініяцюрных славутасцяў. Два новыя аб'екты – глобус і нясвіжскі замак. А святочнай ілюмінацыі абяцаюць здзівіць у кожным з раёнаў Гомеля. Падрыхтаваліся і аб'екты гандлю. До новага года на плошчы паўстання пройдзе 6 кірмашоў, дзе можна будзе набыць тавары да свята. Магазіны абяцаюць святочныя скідкі. Разгорніца гандаль і каля галоўнай ёлкі. До 15 студзеня пакупнікоў будуць прымаць 2 зоны. Всего участвуют на площади Ленина порядка 20 субъектов хозяйствования и, наверное, 10 ремесленников точно уже заявились на то, чтобы реализовывать свою продукцию в предновогодние и новогодние праздники. Режим работы торговых объектов в будние дни будут начинать работу с 15 и заканчивать в 22:00, пятница, суббота, воскресенье и выходные дни с 15 часов до 23:15. Таксама зараз прапрацоўваецца расклад руху грамадскага транспарту падчас навагодніх урачыстасцяў. Поўную інфармацыю ў бліжэйшы час можна будзе атрымаць на сайце гомельскага гарвыканкама. Дмітрый Котаў, Вольга Канавалова, Ігар Марышынка, тэлярадыёкампанія Гомель.